Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст гісторыя беларускага секса і другая частка выпуску пра хрысціянства. Згодна з топ-3 асноўных ідэй хрысціянства мы ўсе нараджаемся грэшнымі. Як бы ўсё наша жыццё на зямлі павінна быць накіравана на тое, каб гэты грэх нейкім чынам замаліць. Я бачу твой выраз твару, мы да гэтага вернемся, але зараз я проста скажу, як да гэтай канцэпцыі адносіліся продкі нашы беларусікі. Мякка кажучы, гэтую канцэпцыю ўспрымалі дастаткова скептычна. Грэх у мех, а спасення ў торбу. То кажа, грэх таго ў морду. Зараз я тут мушу дадаць трошкі тэалагічнай інфармацыі. Христос так-то памёр за нашыя грахі, менавіта абнуліўшы першародны грэх Адама і Евы. Да не, нараджаюцца. Подожди, это прям было прописано. Ну, слухай, можа быць, не нараджаемся, але ўсе гэтыя формулы пра памілуй імя грэшнага, гэта пра тое, што як бы мы не можам не грэшыць. Гэта яшчэ было звязана якраз такі з сексуальнымі штукамі, з'яднанне ў Хрысце двух пачаткаў, Божага і чалавечага, і падзел на два пачаткі ў чалавеку, адначасова духоўнае і цялеснае. І ў хрысціян мы разумеем, гэта перавага духу над целам, а, допустим, там у якіх-небудзь старажытных язычнікаў яно як быццам бы наадварот. Асабліва класічная Грэцыя, перавага цялеснага. І якраз такі сусветная грахоўнасць людзей, яна, пачынаецца з першароднага граху. Насамрэч, як мы высветлілі пазней, першародны грэх нікуды не знік, але пазбавіцца ад яго можна, калі вы прынялі хрысціянства, то бок пахрысціліся. І зноў жа, паколькі мы жылі продкі нашы ў канцэпцыі перавагі духу над целам, у тэорыі, усё, што звязанае з целам, павінна было ісці нахер. Адзін з варыянтаў адказу, чаму секс, который 100% фізічны і звязаны з целам, з задавальненнем і так далей, чаму ён пайшоў нахер у хрысціян. Згодна з артыкулам спадара, не паверыце каго, Ігар Марзулюка, калісьці ў 2001 годзе ён пісаў годныя артыкулы, у прынцыпе, да сексу хрысціянства ставілася дрэнна. Лепей было б захоўваць цноту, ідал гэта ўвогуле манаскае жыццё, калі ты прымаеш цэлібат, калі ты адракаешся ад усяго гэтага мірскога і плоскага і нават не мастурбуеш у сябе ў кельі. А калі ўжо не атрымалася стаць манахам ці манахіняй, то, канешне, секс гэта ў першую чаргу для працягу рода, каб як мага больш дзяцей дадалася ў статак Христоў, назовем яго так. Ібо сказал Господь, плудзіцесь і размножайцесь. Але паралельна з тым у людзей была ваджайна і чэлес, і яны хацелі імі арудаваць. І нават гэтага хацелі некаторыя пахатлівыя ксяндзы і папы. І тут у чат увойдзе казка са зборніка казак і апавяданняў Сершпутоўскага, якую цытуе спадар Уладзімір Лобач у артыкуле «Эрас беларускай традыцыйнай культуры». Там гаворка вядзецца пра хітрага папа, які завітаў да жанчыны, муж якой, ад'ехаў кудысьці ў камандзіроўку, а жанчына гэтая была цяжарная. І поп кажа: слухай, дык твой ж муж не дарабіў дзіцё без галавы дародзіцца, давай я зараз памалюся і дараблю. Крацей кажучы, яны ўступаюць у палавую сувязь, гэтая жанчына з папом. Прычым, цытата, і пачаў поп маліцца, да дзіця дарабляць, да так захадзіўся, што матруна аж пачала крычаць. Здаволіўся поп і пайшоў да гасподы. Калі муж гэтай самай матроны вярнуўся, яна яму ўсё распавяла, і муж вырашыў адпомсціць папу вельмі своеасаблівым чынам. Завуць гэтага хлопца Семку, гэтага падманутага мужа. Дагадаўся Семку, як поп пакпіў над яго жонкаю, і давай думаць, як бы замсціць папу. Кончылася лета. Узяліся людзі сеяць жыто. Бачыць раз Семку, што поп на агародзе бярэ каноплі. Падходзіць ён бліжэй і просіць пажычыць борану. Добра, кажа поп, вазьмі хоць абедзве. Онь у павеце стаяць бораны. Там, калі свяронка, мабыць, матуля з паненкаю мак б'юць, скажы ім, няхай дадуць абедзве бараны. Прыйшоў Семка к пападзі, да і кажа: матулько, велеў бацюшка, каб вы і паненка далі мне абедзве. Што ты гаворыш, кажа пападзя. Не можа гэтага быць. Папытайцеся ў бацюшкі, кажа Семку. Пападзя кінула пранік, падышла к плату і пытае папа: а ці даць Семку? Дайце, кажа поп, дайце абедзве. Нічога не зробіш, надо бацюшкі слухаць. Павялі гэту яны Семку ў свіронак і далі абедзве.
Перш пападзя, а потым пападзянка. Пападзя ж нічагусенька, нават вельмі даволна, спадабалася, а пападзянка аж заплакала, не хацела даваць семку. Мабыць, у яе быў якісь свой паніч. Справіўся семко, да пайшоў да гасподы. Сидзіць пападзя з дачкою, маўчаць, сорам ім адна другой у вочы зірнуць. Ось праходзіць поп. Не ўспеў ён пераступіць цераз парог, як на яго накінулася пападзя, крычыць: «Сякі такі ты, няхай то ўжо мяне зневажыў. Дык да што ж ты сказаў, каб і Маша дала?» Тут поп здагадаўся, што яго семку падмануў, прасіў барон, а ўзяў жонку і дачку і рабіў з імі, што сам хацеў. Тут хочацца працытаваць мем «Ха-ха, класік». Данута Васильевна, гэта дзе ж вы выхоўваліся, што для вас гэта ха-ха класік? Уніяцкая царква. Ну гэта не першая гісторыя пра папа, который урабіў что-то нехарошае. Ну тое, як абышоўся гэты хітры паляшук з гэтым папом, гэта, канешне, вельмі паказальна. Хаця, слухай, такіх гісторый насамрэч у фальклоры да халеры трошкі. Вось, напрыклад, радзінная песня з Глабочыны. Трэба, дзяўчыначка, пераспавядаць. Ці прыйшлося, дзяўчыначка, перад прабаваць? Не давала пані ксёнжа, не давала нікому. Толькі дала перад ксёнзу маладому. Будуць табе і дзеўка, грахі адпушчоны, бо ж цябе прабаваў чалавек свянцоны. Ці ёсць у цябе, можа быць, дні, калі ты такая: «Не, у гэтыя дні ябацца — это грэх, я сёння не буду». Но не сказала б, што грэх, я неяк такімі паняткамі не аперую ў штодзённым жыцці, але бываюць дні, калі мне не хочацца займацца сексам, праўда. Это што, так бывае ў жанчын? Слухай, бывае. Па-першае, падчас месячных мне не хочацца займацца сексам, таму што жывот баліць увогуле не да гэтага, а па-другое, бывае, што проста нарабілася катастрофа, пачалося поўнамаштабнае ўварванне адной краіны ў іншую, і мне ўвогуле даволі эмацыйна дрэнна. І вось у такія часы я абсалютна не дзеяздольная. Я за сабой такую штуку заўважыла. Мне хочацца мастурбаваць, калі мне дрэнна. Чаму зараз я мастурбую кожны дзень апошнія 2 з нечым гады? А мо і больш. Ты мазалей сабе яшчэ не панасірала? Не. Але калі больш да фізіялагічнай штукі звесці, я карацей заўважаю, што мы з табой ведаем, што я люблю дрэнна спаць і вучыцца начамі. Я магу вось у цэйтноце што-то рабіць, і пасля ўжо ўсё разумею, што сіл ніякіх няма, падыміце мне векі, сітуацыя. І ў гэты момант я адчуваю жаданне да сексу, калі я ў такіх абставінах, я, канешне, іду і мастурбую. І пасля гэтага становіцца прасцей. Я доўгі час гэтага не асоба заўважала, а пасля прачытала у самай, надзейнай крыніцы, то бок у твітары, што такое бывае, таму што вось калі нашае цела ўжо зусім змучанае, то яно хоча лёгкіх эндарафінаў, і таму адзінае, што яно можа, это паслаць сігнал памастурбаваць ці заняцца сексам, і тады становіцца лепей. Карацей, это я ўсё да чаго? Это да таго, што калі так адбываецца, это званочак таго, што вам надо адпачыць. Некаторыя людзі стрэс заядаюць, а некаторыя задрачваюць. І гэта была доўгая преамбула да гістарычных факцікаў. Мне вельмі падабаецца фармуліроўка: «Ва ўсе дні, за выключэннем святаў і нядзелі, муж і жонка мелі права займацца сексам». Але ўсё ж такі былі выключэнні, калі збіраліся да прычасця, за дзень перад літургіяй і прычасцем нельга было, на святы і ў нядзелю не надо, у пасты таксама не трэба. Але духавенства ўсё ж такі разумела, што не змогуць яны ўсіх прымусіць трымаць чэлюсы ў штанінах, а вагіны пад спадніцамі. Вульвы пад спадніцамі. Вульвы. І таму яны мусілі пайсці на кампраміс, разумеючы малаверагоднасць гэтай забароны. І якого кшталту гэта быў кампраміс? Можна, але толькі на паў чэлюсу? Ну, не, у сэнсе, што кампраміс кшталту да, гэта забарона, але мы, напэўна, вас не будзем катаваць, калі кажаце, што не атрымалася ўтрымацца. Утрымацца ад спакусы плотскіх уцехаў у адпаведнасці з канонамі перад царкоўнай службай здольныя былі далёка не ўсе. Вучоны Браун, жыхар Кёльна, у сваім апісанні Вільні першай паловы 16 стагоддзя пра праваслаўных беларускіх месцічаў да іх літургіі занатоўваў літаральна наступнае: «Тыя, которые ў папярэднюю ноч скарысталіся шлюбных задавальненняў, на наступны дзень
па рэлігійнаму пачуццю не ўваходзяць у храм, але, стоячы вонкі на паперці, сузіраюць ахвярапрыносячага праз адтуліны храма. Ну, насамрэч, колькі дзяцей нараджаецца, якія па тэрмінах відавочна былі зачатыя падчас вялікага пасту ці яшчэ якога-небудзь пасту, і такім дзецям адмаўляць, напрыклад, у хрышчэнні, дык гэта разарыцца можна. Таму не адмаўляема ў хрышчэнні, хрысцім усіх, хрысцім оптам і ў розніцу. Яшчэ што мяне крыху здзівіла, дык гэта якраз такі тое, што муж і жонка былі абавязаныя жыць паўнавартасным палавым жыццём, нягледзячы на ўсё гэта, і адмова ад, крыніцы напісана шлюбнага ложка, мы разумеем, што адмова ад сексу таксама разглядалася як грэх. І падстава для развода. Таму што калі мужчына быў імпатэнтам і не мог... Дануся, мы не можам казаць слова імпатэнт у сучасным свеце. Калі ў мужчыны раптам адбывалася эректыльная дысфункцыя і ён не мог займацца пенісавагінальным актам праз гэта, то гэта была сур'ёзная падстава для скасавання шлюбу. І у крыніцах ёсць прэцэдэнты, як і жонка пра гэта кажа, і гэта падстава для скасавання шлюбу, як і бацькі жанчыны таксама расказваюць пра гэта. І зноў жа, зыходзячы з крыніц, мужчынам, которые ў такой сітуацыі, іх стыдзяць, ім сорамна. І тут трошачкі зойдзем да пытання становішча жанчыны, таму што там, па-мойму, усяго 6 такіх прычын для скасавання шлюбу, і толькі адна вось гэта, пра которую мы прагаварылі, яна як быццам бы, праз мужчыну. Усе 5 астатніх — это ўсё жонка, калі яна праштрафілася, што-то там зрабіла ці не зрабіла. Пардон, а калі мужчына здрадзіў з суседкай, гэта не падстава для скасавання шлюбу? Кананічнае права праваслаўнай царквы ведала наступныя прычыны. Калі муж сваю жонку застане з каханкам, тут напісана любадзеем, то гэта прычына. Калі жонка даведалася, што мужа хочуць забіць і не сказала, і гэта раскрылася. Калі без мужа з чужымі людзьмі ходзяць, піць ці есці, ці спаць. Прычына. Карацей, тусіць без мужика. Не слухаецца, ходзіць па ігрышчах, як тут напісана, гэта прычына. Калі скажа прымусіць мужа нешта скрасці, ці сама нешта скрадзе. Калі жонка пачуе, што нейкія там людзі думаюць дрэнна на цара ці князя, а мужу не скажа, а пасля гэта, скрыецца нейкім чынам, то гэта прычына да скасавання шлюбу. Атрымліваецца, што баба пачула, як хтосьці там кажа: «Аліш наш князь Гвідон», там «Аліш наш князь Казёл» і так далей, то яна мусіць пра гэта распавесці мужу, таму што калі не распавядзе, то ён на яе пакрыўдзіцца, што яна такую плётку засклапіла. Зыходзячы з кананічнага права праваслаўнай царквы, яшчэ сэнс у тым, што царква — гэта такі ж інстытут улады, як і іншыя інстытуты улады, і мы знаходзімся ў канве дзяржавы з нейкімі канкрэтнымі індывідуальнымі кіраўнікамі, і Гасподзь тоже індывідуальны кіраўнік, і вот это ўсё складаецца разам, і не данесці на тое, што нехта пайшоў супраць індывідуальнага кіраўніка — это грэх. Аўтарытарнага лідара, я б сказала. Ісус Хрыстос — першы аўтарытарны лідар у гісторыі. Насамрэч не першы. Карацей кажучы, давай мы з табой яшчэ прабяжымся па тым, што царква лічыла грахом. Па-першае, грахом лічыўся анальны секс. Паважаныя слухачы і слухачкі, дастаем падвоеныя лісточкі і асадку. У нас сёння тэст. Стаўце галачкі, калі было. Анальны грэх. Анальны грэх. Господи, гаворачка хорошая. Анальны грэх. Ты ведаеш, я сёння ў інстаграме пабачыла рылс практалагіні, якая... Яна з анальнымі грахамі сустракалася, напэўна. Напэўна, якая азаглавіла свой пост так: «Чаму я супраць анальнага кекса?» Я разумею, што інстаграм блакуе ці не дае распаўсюджвацца пастам, дзе ёсць слова секс, і гэта замяняецца на ўсякія эфемізмы, але словазлучэнне анальны кекс мяне, канешне,
просто павеселела, таму што як бы ёсць сталічны кекс, ёсць шакаладны кекс, а ёсць анальны кекс. Не ўзнікае ніякіх асацыяцый, што гаўно яно як бы тыпу колеру такога кексіка шакаладненькага. Дануся, гэта залежыць ад таго, чым ты харчуешся. То бок это капрафілія. Чаму не трэба жарці гаўно? Вось так трэба было заглавіць гэты пост, а вы дагадваецеся, што там за кекс меўся на ўвазе. Окей, спадарня Данута, пагналі далей. Анальны секс. Да, вяртаемся да нашай праверачнай работы. Ну просто блуд агулам гэта грэх. Чэк. Прэлюбадзейства. Чэк. Сямейная здрада. А не, я замужам просто не была, не чэк. Калі у вас дамоўленасці на манагамныя адносіны, а вы пайшлі і наблудзілі, то нават не па канонах хрысціянскага права я адчуваю, што маю права на такога партнёра ці партнёрку наехаць, таму што лесбіянства грэх. Чэк. Мужаложства грэх. Не было. На жаль, не чэк, таму што ні я, ні ты, ні мужы. Скаталожаства. Не чэк. Хаця, Дануся, калі ў мяне быў секс з гэтым казлом, гэта лічыцца? Слухай, ну ён жа ў нас сімвалічны казёл усё ж такі. Шкада, што не ахвярны. Тут трошачкі автоп. Я, як выкладчыца, которая пасярэдзіне тэсту раптам захацела немножко папіздзець. Карацей, увогуле, адхіленне ад нарматыўнай сексуальнай нормы, а мы разумеем, што гэта секс між мужчынай і жанчынай у шлюбе. Любое адхіленне ад гэтага, ну, гэта не ок. І гэтаму надавалася ўвага, калі гэта ўсплывала, канешне. Вельмі прыкольныя, значыць, кавалачак. Згодна пастанове 1274 года Владимирскага сабора забаранялася пастаўляць у святары тых, хто блудстве быў заўважаны з жывёламі, з рукой, з дзіцём, з жанчынай, цнатлівай да шлюбу, ну, карацей, усё. Але у кормчых 16 стагоддзя агаворвалася, што калі прэтэндэнт на духоўнае званне аскароміўся як актыўны гомасексуаліст, то ён яшчэ мае права стаць святаром. Але калі ён выконваў пасіўную ролю, то, извините, простите, у пастаўленні катэгарычна адмаўлялася. Вось яна гомафобія, дзе не чакалі. Слухай, а я цяпер разумею, чаму шмат якія мужчыны так баяцца тых масажаў прастаты, увогуле пранікнення ў іх, як бы сказала Вероніка Степанова, у анальную дырачку. Таму што гэта ўсё радавая памяць. Яны баяцца, што проста не стануць святаром пасля такіх пахаджэнняў. Канешне, напэўна, калі б я вывучала ўсе гэтыя тэксты гадоў 10, я б другія нейкія прычыны і гіпотэзы прывяла. Але зараз вось першае, пра што я думаю, гэта нават не пра гомафобію, а хутчэй пра ўладу. І вось это стэрэатыпнае ўяўленне, што калі ты займаеш актыўную пазіцыю, то ты маеш уладу над чалавекам, которага ты трахаеш. Як сказала Саманта Джонс пра мінет, Так. хаця я на каленях, у маіх руках усе рычагі. Абсолютно правильно. Ну вот что-то наши эти папы 13-16 стагоддзяў не дайшлі да мудрасцяў Саманты Джонс. Магчыма, як бы ўсё пайшло па-іншаму. Святар — гэта прадстаўнік усё ж такі улады. Калі ён займае актыўную пазіцыю, то ён яшчэ з гэтай уладай, але калі ён займаў пасіўную пазіцыю, то гэта як быццам бы пакушэнне на вось гэтую яго святую уладу, а ён жа як бы прадстаўнік усіх. Карацей, выснова гэтага выпуска ўлада ў жопе. Нягледзячы на ўсё гэта, асабліва улічваючы урбанізацыю тэрыторыі краіны і рост гарадоў, то бок мы 500 разоў можам прачытаць у каталіцкіх і праваслаўных тэкстаў, як усё забаронена было. А яшчэ таксама мы можам знайсці вельмі многа прыкладаў, як у гарадах, і, напэўна, не толькі ў гарадах, але дакументы па гарадах мы больш знаходзім. Сколькі там было захворванняў у раёне плоцевых органаў, венерычных захворванняў, то бок. Усё ж такі не ўсё так было, як хацелось бы царкве ці касцёлу. Но мы таксама ведаем, што існавала прастытуцыя, секс-праца. Хоць зноў жа гэта грэх, і гэта нават не тое, што грэх, гэта, было тады грэх і не зусім законна, калі зусім незаконна. І венерычныя захворванні і усякія іншыя штукі пра тое, як нехта каго-то згвалціў, і за гэта там, не знаю, плаціў штраф, хто-то проста з некім паябаўся, а ў шлюб не ўступіў. Многа ўсякага гэтага было, мы пра гэта ўжо абмяркоўвалі, многа што сёння. Але,
Значыць, смешная, просто, по-мойму, іранічна смешная гісторыя пра тое, як сіфіліс з'явіўся на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Жанчына вярталася з пілігрымкі і прывезла сувенір сіфіліс. Дакладней, згодна з крыніцамі, сіфіліс альбо пранцы быў якраз такі прынесены гэтай жанчынай па вяртанню з пілігрымкі спачатку на тэрыторыі кароны, то бок кароны польскай, а пасля ўжо на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага. І, па-мойму, гэта проста ідэальна іранічнае падсумоўванне ўсяго сённяшняга выпуску. Я думаю, варта скончыць гэты выпуск, нагадаць нашым шаноўным слухачам і слухачкам, што трэба падпісацца на гэты падкаст, паставіць лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, падпісацца на наш Buy-me-a-coffee, таму што там на халеру всякага вясёлага і файнага кантэнту, а яшчэ падпісацца на наш Instagram. І хутка мы з вамі пачуемся.